Евангелие паводле Яна. Езус сказаў фарысеям: «Я адыходжу, а вы будзеце шукаць мяне і памрэце ў граху вашым. Куды я іду, туды вы не можаце пайсці». Тады юдэі сказалі: «Няўжо ён заб'е самога сябе, што кажа, куды я іду, туды вы не можаце пайсці?» І сказаў ім: «Вы з тых, хто ўнізе, а я з тых, хто ў вышыні. Вы з гэтага свету, я не з гэтага свету. Таму я і сказаў вам, што памрэце ў грахах вашых, бо калі не паверыце, што я ёсць, памрэце ў грахах вашых». Тады сказалі яму: «Хто ты?» Езус адказаў ім: «Але ж навошта яшчэ кажу вам? Шмат чаго маю казаць пра вас і судзіць. Але той, хто паслаў мяне, праўдзівы, і што я чуў ад яго, тое кажу свету». Яны не разумелі, што ён казаў ім пра айца. Тады сказаў ім Езус: «Калі узвысіце Сына Чалавечага, тады пазнаеце, што я ёсць і нічога не раблю ад сябе, але як навучыў мяне Айцец, так і кажу. І той, хто паслаў мяне, ёсць са мною. Ён не пакінуў мяне аднаго, бо я заўсёды раблю тое, што яму падабаецца». Калі ён казаў гэта, шмат хто паверыў у яго.